Ну што, сябры, прывітанне. Другая ліга чэмпіяната Беларусі па футболе, 6-й тур, мінскі дывізіён. Сёння крумкачы на выездзе гуляюць супраць Сдюшар, БФСТ, Дынамо. Гэты матч для вас пракаментую я, Алексей Борисевич, і мой сённяшні напарнік Ілля Кураленко. Ілля, подключайся, да. Так, прывітанне, шановнае гаспадарства. Хопіць глядзець на сябе на ютубе. Прывітанне, шановнае гаспадарства. Так, сёння глядзім матч Австрыя-Польша. Не, сёння глядзім Дынамо Крумкачы. Таму, спадзяюся, будзе матч лепей за матч чэмпіянату Еўропы. Ну, ведаеш, я спадзяюся, па выніковасці хаця б ён будзе лепшым, да? Бо нешта ж мала пакуль галоў бачым на Еўро. Так, многія кажуць, што круты чэмпіянат Еўропы, але пакуль што мне вось галоў не хапае. Таму трэба забіваць, час перамагаць, сябры. Ну да, ведаеш, калі паглядзець на статыстыку, хаця ладно, напэўна, пра яе мусіць пазней, але за 4 матчы 24 галы было забіта ў гэтым нашым сённяшнім супрацьстаянні, то бок у сярэднім па 6 мячоў за матч. Сёння менш мы таксама не чакаем, спадзяюся, усе яны будуць у браму наша сённяшняга суперніка Сдюшар, БФСТ, Дынамо. Ладно, стартавы свісток ужо дадзены, сёння абышліся мы без гімна, таму трошачку так цікава ўступаем у сённяшні матч. Давай разбірацца са стартавымі складамі, калі дазволіць нам это зрабіць каманды зараз. Так, давай я пачну з стартавага складу крумкачоў. Першы нумар Віталій Сагмантович, брамнік. Трэці Мікіта Овсянік. Пяты Януш Ладуцька, капітан каманды. Сёмы нумар Коска Наміката. 8 Даніл Дорожка. 10 нумар Ілля Зайцев. 16 Євген Хартейчук. 18 нумар Алексей Баранов. 21 Євген Єлізаренко, 89 Сергій Лунько, 96 Мікіта Кухцік. Галоўны трэнер каманды Сергей Казека. Да, і пакуль ты будзеш сачыць за гульнёй, што ў нас там адбываецца, я агучу стартавы склад сённяшніх намінальных гаспадароў футбольнага клуба Сдюшар, БФСТ, Дынамо. Такім чынам, браму абараняе нумар 12 Кирилл Жукаў, далей 4 Ілля Кішчук, 10 капітан каманды Іван Кіслейка, 13 Павел Четверов, 15 Алексей Беспалов, 22 Денис Каморный, 24 Арсень Страх, 25 Олег Лапин, 28 Владимир Федюкевич, 31 Максим Левицкий і нумар 99 Євген Зайцев. Галоўнага трэнера я не падкажу, бо тут зазначана, што ёсць два трэнеры ў Сдюшара, гэта Юрий Хамко і Віталь Петрусевич. Не ведаю, хто сённяшняй гульнёй будзе кіраваць, можа такім дуэтам, але не гэта і важна. Аўсянік з мячом. Так, Сергей Лунько пропускаў, Ілля Зайцев біў, але ж блок. Да, сёння будзем часам з тобой, напэўна, блытацца, бо два Зайцевы у нас на поле. Наш Ілля Зайцев, усе яго вы добра ведаеце, пад 10-м нумарам. Віцэ-капітан крумкачоў у гэтым сезоне між тым. І ў складзе Дынамо ёсць сёння таксама свой Зайцев, 99-й Євген Зайцев, які ўжо паспеў адзначыцца голам у гэтым чэмпіянаце, 17-гадовых, зусім малады хлопец, не брат нашага Зайцева, наколькі разумею я. Так, я думаю, все ж таки, што мы з табой блытацца не будзем, так як нашага Іллю Зайцева цяжка з кімсьці пераблытаць. Ну, ведаеш, бачым, што Сдюшараўскі Зайцев дзейнічае на вастрыні якраз такі атакі сваёй каманды, таму будзем спадзявацца, што як мага радзей да яго будзе даходзіць сёння мяч, а наш Зайцев будзе больш уключаны, уцягнуты ў гульню. Так. Яшчэ давай ўсё ж такі пакуль момант. А вось і не, літаральна пад нашы з табой словы першы удар у матчы наносяць футбалісты Сдюшара і робіць гэта той самы Євген Зайцев, але прабівае трошку вышэй, як вы паспелі заўважыць, да, Ілля, слухаем. Давай суддзю ўсё ж такі прадставім, не забудзем пра гэта. Галоўны суддзя Дмітрый Коршак, першы памочнік суддзі Анастасія Данченко, другі Максим Хмельніцкі, чацвёрты суддзя Іван Кавальскі і інспектар матча Сергей Гушча. Да, здаецца, на гэтым ужо афіцыйная наша з табой частка выканана. Колеры маек не будзем казаць? Што ты кажаш? Колеры футболак? Ну да, давайте, сябры, нагадаем на ўсялякі выпадак. Крумкачы сёння гуляюць у чорнай, між тым сваёй гаспадарскай форме, да, а Сдюшар гуляе ў белым. Ну да, сапраўды. Сдюшар выбраў белы комплект, дзіўна было б, каб крумкачы згулялі таксама ў белым гасцявым комплекце, таму сёння гуляем быццам бы ў гасцях як дома. Так. Мы з табою ўжо другую крычалку крумкачоў вспамінаем, так? А пакуль толькі пачаўся матч, што будзе далей?
Да, сябры, нагадаю, што гэты матч глядзім мы з вами на YouTube-канале 99-м футбольнага клуба Крумкачы. Ёсць у нас з вами чат па трансляцыі, таму, калі ласка, не забывайце туды пісаць, будзем з вами ўзаемадзейнічаць, адказваць на вашы пытанні, дзяліцеся ўражаннямі, каб нам было цікавей сачыць за сённяшнім пятнічным футболам. Ну, конечно, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Это так само нашу трансляцию продвигает далей. Трэба глядзець Крумкачы, сябры. Ну да, тым больш гэтым годзе намагаюцца нашы ребяты з валанцёрскай прэс-службы, робяць влогі матч-дэяў, да, то бок можна адчуць атмасферу напоўніцу, нават калі вы не прысутнічалі на стадыёне. Аўсяннік прастрэльваў, але безадрасна апынулася гэтая перадача, і Жукаў, брамнік з Дюшара, забірае мяч у рукі і кідвае гульню свайму бліжэйшаму. Ну што, давай адзначым турнірнае становішча, у якім зараз стане як бы знаходзяцца каманды. Ну што тычыцца з Дюшара, замыкае гэта каманда турнірную табліцу, правяла яна 4 матчы, усе 4 матчы скончыліся паразамі з агульным лікам 2-20. Таму сёння будзем спадзявацца, што традыцыя працягнецца і 5-ю паразу зазнаюць якраз такі футбалісты з Дюшара. Крумкачы ў той жа час пасля 4 матчаў, які яны згулялі, маюць на сваім рахунку 6 пунктаў і займаюць пакуль 5-й радок. Але калі пераможам сёння, можам нават і на 3-й радок узняцца, апярэдзіўшы і ўраджайную, і аўтазаводзец «Трактар». Так, ведаеш, але пакуль што не вельмі спакойна чамусьці ў нашых варот. Таму хочацца ўжо, каб моманты былі ў іншых варот. Ну давай будзем шчырымі. На самым пачатку прыгадваў я, што 4 матчы правялі гэтая каманда, усе 4 скончыліся перамогай Крумкачоў, але ўжо не засталося якраз такі сляда тых буйных перамог, якія былі ў сезоне 2022. Нагадаю, тады былі лікі 8-0 і 6-1 было ў матчы, якім згуляў Ілля. Назіраем за падачай Скутніка. Першы на мячы якраз такі Яўген Гардзейчык. Падбор за футбалістамі з Дюшара, але не атрымліваецца удар у футбалістах гэтай каманды, і Віталь Зыгмантович будзе ад брамы разгульваць якраз такі гэты мяч. Дык вось, Ілля, казаў я, што ў сезоне 2022 былі вельмі буйныя такія лікі на табло ў матчах гэтых каманд, але давай прыгадаем сезон мінулы, дзе абедзве перамогі былі такія вымучаныя, пакутвалі моцна нашы футбалісты на поле. Давай будзем шчырымі, прыгадаем, што ў матчы першага тура мінулага сезона пазней Балынько Давай! можа вырвацца на рэндеву, але выбірае сысці ў шырыню да броўкі, набліжаецца ён, аддае на Аўсянніка, і Мікіта О, давай! Коцкі мог яшчэ штосьці зрабіць, але ўсё ж такі брамнік фіксіруе мяч. Ну, я думаю, што Лунько ўсё ж такі ў гэтым моманце не мог пайсці на рэндеву, там не атрымлівалася гэта, таму ён быў вымушаны пайсці на фланг. Да, назіраем за атакай другім тэмпам нашай каманды, але не атрымліваецца ўсё ж такі утрымаць гэты мяч. І Яўген Гардзейчык класна гуляе корпусам, і мусім абараняцца, і сам жа Гардзейчык адбірае. Выдатна гуляе Яўген на першых хвілінах. Нагадаем, ужо быў вынас у ягоным выкананні. Зараз упэўнена дзейнічаў Яўген. Карацей, цікавы футбол паказвае Яўген гэтым сезоне. Здаецца, ўсё ж такі надышоў ягоны час ужо заняць сваё заслужанае месца ў стартавым складзе. Коцкі! Трэба забіваць, давай! Сергей Лунько, здаецца, нават не вельмі чакаў, ці вельмі хутка бег Сергей. Цікава мне, конечно, в гэтай сітуацыі, ці это настолькі не атрымаўся удар Лунько, ці это была настолькі мудрагелістая перадача ад Сергея, што прыляцела яна да Елізаренкі. Як фанаты Крумкачоў будзем казаць, што гэта быў пас. Добра, да, 8-й нумар, Даніл Дорожка. Трошку недакладная перадача аддае на Коцкі. Давай адзначым, што змяніў. Па-першае, вярнуўся ў стартавы склад Даніл Дорожка, а па-другое, змяніў свой нумар на футболцы. Гуляе сёння пад 8-м нумарам. І, здаецца, нават і пазіцыю змяніў. Калі вось глядзець на гэтыя хвіліны, што ў атацы не так, як мы думалі, Лунько Дорожка, а Лунько Наміката. Але ж яшчэ паглядзім, так? Мабыць, гэта
такая нарыхтоўка для першых хвілін, а далей будзе штосьці іншае. Ну да, ёсць уражанне, што зноў жа сёння дзейнічаем стройкай цэнтральных абаронцаў, але дайце трошку больш часу, каб прыгледзецца, дзеліцеся гэтымі ўражаннямі ў каментарах. Бо не перастае здзіўляць нас Сергей Казека. Зайцев з мячом вырашае даць перадачу, але трапляе мяч у галоўна арбітра, гульня не прыпыняецца. І працягваем мы другім тэмпам заходзіць на гэту атаку. Януш вырязае. Классная комбинация атрымалась, выдатна вырезал капитан команды Януш Ладуцька на Лынько, але на вялікі жаль размінуўся мяч со створом брамы. Давай что, значим, что это мусіць такі самы востры момант у гэтым матчы, уже такі першы больш-менш асэнсаваны удар. Ну, так. Як мінімум з боку нашай каманды гэта быў пакуль што лепшы момант. Але ж, ведаеш, багатая здюшараўская, дынамаўская школа, болбояў сёння не знайшлі хлопцы, да, каму мячы пападаваць, і мусіць сам... Да, і все болбоі на полі, как нам падказваюць. Каму мусіць сам брамнік, да, Жукаў ісці па мяч, то бок сёння будуць паўзы, будзе рвацца вось так вось тэмп вымушана. Але спадзяюся, это не перашкодзіць нашим футбалістам забіць 5-6 галоў. Ну так, я думаю, что... Але не будем недооценивать, да? Той же Юні 3-0 згулял с Дюшаром, тому, может быть, сегодня будет и непросто. Крумкачам сегодня в этом сезоне мало с кем было просто. Ну так, тому... Тым больш, што прошлый сезон матчы былі, як ты ўжо казаў, цяжкія, таму так. Але ж, здаецца, не шмат гульцоў засталося з прошлага сезона, так? Помаладзела Дынамо гэта, да, відавочна. Дынамо з Дюшар заўжды была маладое, таму і зараз маладое. Ну да, ведаеш, у гэтым сезоне, верагодна, хлопцам будзе цяжка, але пасталеюць на годзік. Яны пазней пра гэта, бо Дорожка аддае на Баранова. Не атрымліваецца удар ад Алексея, але Коскі з убойнай пазіцыі страляе вышэй за браму. Той выпадак, калі ведаеш, Іля, здаецца, прасцей было забіць, чым не забіць, да? Ну, не ведаю, мне здаецца, ўсё ж такі так на полі гэта адчуваецца такія моманты цяжэй. Баранов скидывая на Лынько. Сергей спрабуе 1-1 змагацца з абаронцам з Дюшара і выпускае мяч за лінію брамы. Так, ось быў ужо момант у Коскі, і у прошлым матчы Коскі забіў 2 галы, так, тым больш, што 1 гол ён зрабіў сам. Ён такі, хтосьці кажа, што прыгожы гол, хтосьці кажа, што наадварот такі... Ну, ведаеш, не без долі фартуны такой, так бы мовіць, атрымаўся той гол. Ведаеш, усе мы кажам пра мінус Коскі, што ён едзіналіць, так скажам, вось пенальці ці штрафны? Не, мусіць все ж таки за лінією штрафной, фіксуе гэта парушэнне правілаў галоўны арбітр сённяшняга матча, гэта Дмітрый Коржик, нагадаю я вам. Скажу шчыра, не прыгадваю, каб гэты арбітр абслугоўваў матчы Крумкачоў. Таму цікава сёння будзе за ім паназіраць. Няма ў мяне, ведаеш, ніякага ўражання па папярэдніх гульнях пра гэтага рэфері. Таму спадзяюся, што сёння ён пакіне добрае ўражанне па сабе. Так, здаецца, Коскі ў гэтым моменце спяшаўся прямо ў штрафную на пенальці, але ж, як вырашыў суддзя, не паспеў ён папасць у зону штрафной. Да, напрошвалася зараз перадача на Намікату. Наміката падаваў з корпуса. Не атрымаўся удар у Даніла Дорожкі, але ж вось усё больш напружання ў брамы нашых супернікаў. І паціху, мне здаецца, гол назревае. Да, выспявае, так бы мовіць, пакрысе гэты самы гол. Я спадзяюся, што неўзабаве мы пабачым, бо вельмі важна першымі адкрываць лік, вельмі важна рабіць гэта як мага раней. Зайцев не паспявае да гэтага мяча, і наш Мікіта Кухцік на трыбуны, на пустыя трыбуны, да, выбівае гэты мяч. Все сённяшнія заўзятары на нашай, на бліжэйшай трыбуне. Так, Тым давай адзначым, што сёння не так багата людзей. Магчыма, вечар пятніцы ўсё ж такі нехта яшчэ едзе з работы, нехта выбраў варыянт глядзець нашу з вами трансляцыю. Зазірнем і туды на YouTube, паглядзім, што там адбываецца, ці ёсць там у нас каментары, колькі людзей назірае за гэтай трансляцыі. Сёння, між тым, не шмат у нас аўдыторыі. Ну, мабыць, яшчэ падайдзе народ, але ж, мабыць, выберу ўсё ж такі Австрыя-Польша паглядзець.
Ну так, ладно, да, что с коментаров у нас? Да, жартуюся, чого матч відбувається не на стадіоні Динамо, ну я думаю, рано ці позно Крумкачі туди доберуться. Ведаш, гэта трэба у кубку нам мусіць до фіналу доходзіць. Нагадаю, сябры, Ну, што... ти думаєш, Динамо Мінськ буде в кубку, а ці Не, фінали? ну я думаю, магчыма, што галоўны матч кубкавы згуляюць на стадыёне Динамо якраз такі. Ну што, паназіраем за падачай ці розыгрышам кутніка. Ленько Ой, атрымаў давай, мяч. Сергей, ну гэта штрафной. Да, цікавая сітуацыя. Ведаш, назіраю я часто за галоўным арбітрам, і ён ужо гатовы быў разводзіць рукі ў бокі, паказваючы, што нічога не адбылося, але вельмі акцэнтаваны, вельмі ўпэўнена сігналізаваў ягоны сённяшні памочнік, гэта Максім Хмельніцкі, і ўсё ж такі паверыў свайму дапамагатаму і зафіксаваў парушэнне правілаў. Ну, гэта ўжо праца суддзяў, малайцы. Вось не магу я зразумець, ці гэта Сергей Ленько новыя бутсы купіў, ці яны заўжды былі такія яркія, але ж сёння яны не... Не, здаецца, салатавыя былі. Ну што, чыю галаву зараз знойдзе мяч, галаву Януша Ладуцькі, але удар моцным не атрымліваецца, і гэту такую свечку забірае якраз такі Жукаў, не памятаю, як ужо брамніка клічуць. У прошлом матче забіў Євген Харцейчук головою, ось сьогодні нехай Януш Ладуцька заб'є. Да, і давай адзначым, што гэта быў першы гол не Януша, а Євгена Хардзейчыка за Крумкачы. За 3 гады, так. Я нават памятаю, як Євгену давалі прабіць пенальці аднойчы, і ён не забіў. Да, памятаю, на Арцары гэта было, але не реалізаваў пенальці. Євген, ну што, ўсё роўна віншуем мы яго. Ведаеш, не паўтарае ён лёс Джо Гомесам. І што? Карыстаецца памылкай дынамаўскіх футбалістаў. І мусіць на 15-й хвіліне матча робім мы лік нават на 16-й 1-0. Ну што, Коцкі і дагэтуль быў найлепшым бамбардзірам Крумкачова, цяпер ён толькі замацоўваецца на гэтай пасадзе. Так, ён і ў матчах забіваў, і ў кубку, таму малайчына Коцкі. Ведаеш, глядзеў я яго статыстыку, і ў прошлым годзе за Сіповіча ён не забіў, і, здаецца, нават пас не даў галявы ні разу. І вось я так і думаю, што яго прарваць павінна, і тады ўжо пачне забіваць. Таму зычым Коцкі стаць лепшым бамбардзірам Крумкачоў з вялікай колькасцю галоў. Да, і між тым давай адзначым, што перадачу аддаваў якраз такі на Коцкі не наш футбаліст, а футбаліст з Дюшара. Падзячым за гэты выдатны пас. Як кажуць, наўпрост у ножку клаў гэтую перадачу футбаліст у белым. Так, ну, галоўнае карыстацца такімі момантамі, бо не заўжды і нашы футбалісты, і ўвогуле все футбалісты карыстаюцца такімі выпадкамі. Ну да, бракуе пакуль реалізацыі, гэта самая відавочная праблема ў гэтым сезоне, бо ва ўсіх матчах валодалі мы ініцыятывай, стваралі больш момантаў, але на вялікі жаль пачалі сезон, нагадаю, з 2 паразаў ад аўтозаводца «Трактар», потым ад «Ураджайны». Але давай адзначым, што ўжо серыю з 3 перамог запар выдае наша каманда, і сёння мусіць гэта серія працягнуцца. Так, ну, яшчэ вось, канешне, ёсць розныя размовы паміж фанатамі Крумкачоў, але на мой погляд, все ж таки і першыя 2 матчы, якія мы прайгралі, все ж таки мы лепей гулялі, і гулялі не тое, што лепей, а просто, ну, даволі нядрэнна, я б сказаў, калі не добра. Ведаеш, таму все ж таки перамогі павінны прыходзіць, і яны, як мы бачым, прыходзяць. Коцкі пас ад Аўсянніка, і што? Паспее Коцкі да мяча? Не, выбівае абаронца Дынамо мяч на кутнік. Ну што, першы, не першы кутнік у гэтым матчы выкананні нашай каманды? Ужо не першы. Ужо што разыгрывалі, як мінімум. Да, маеш рацыю, сапраўды. І гэтым разам вырашылі абмежавацца не толькі падачай, але і розыгрышам. Коцкі аддае на кухці, на дарожку дакладней. Што, мяч выносяць за межы штрафной, Януш спрабуе падабраць гэты мяч.
Але все ж таки адбіраюць яго дынамаўскія футбалісты, удвох здолелі абязмячыць нашага капітана, так бы мовіць. Так, зараз будзе ўводзіць мяч футбаліст з Дюшара. Да, слухай, вельмі актыўна у нас сёння рэзервовы арбітр размаўляе з бакавой арбітрэсы Анастасіяй Данченко. Спадзяюся, што яна паспявае і за гульнёй сачыць, да, не будзе ў нас нагоды выказваць у ейны адрес незадаволенасць. Коскі, ну што, на каго аддасць перадачу? На Лынько, той класна скідваў на Баранова, і зноў жа трэба забіваць такое, напэўна. Ну вось якраз гэты мяч было цяжка прабіць з першага касання, але Алексей паспрабаваў. Да, і давай адзначым класную скідку. Лынько. Часта ён якраз такі робіць нешта такое супервыдатнае, суперэфектнае. Вось, і на вялікі жаль, часам не разумеюць яго партнёр нават. Так, вось, зараз нават успомнілася, так, ці будзе што-небудзь апаснае. Кухцік так скінуў на ход Яўгену Зайцеву, і што? Спрабуе прайсці нашых абаронцаў, 17-гадовы футбаліст, але выціскаюць на яго даброўкі, перадача на свайго, і што? Трэба без фола абысціся ў гэтай сітуацыі. Да, такі, ведаеш, мусіць, выбіваў наш футбаліст рикошетам ад суперніка, мяч вельмі небяспечна паляцеў. Так, ведаеш, магло нейкае такое алаверды зараз адбыцца. Футбаліст Дюшара даў пас Коске, наш футбаліст зараз даваў нейкі такі удар ад рикошетам. Ну, але не скарысталіся, вось пра тое, што мы казалі. Да, Елизаренко правым флангом выходит наша команда з обороны. Зайцев выдатно в один дотик. На Коске, Олеж, да. Трошку недокладна гэтая перадача апынулася, і мусілі абараняцца нашыя футбалісты. Робім гэта паспяхова. Баранов класна кантралюе гэты мяч. Здавалася, што згубіць яго зараз Алексей, але ж не. Лынько ёсць на флангу Аўсяннік, ці перадасць мяч яму Сергей? Не. Ну, вось якраз Аўсянік і выправіў памылку Коске, і такі рывок зрабіў па флангу. Ён вось сёння, мне здаецца, нармальна так набяжыць кіламетраў. Коске на Баранова. І што, не даходзіць гэтая перадача да Даніла Дорожкі. Баранов на Лынько. І што, гол залічаны. 21 хвіліна матчу. Сергей Лынько нават самы пачатак мусіць 22-й. Так, Сергей Лынько забівае. Гэта быў класны гол. Ну, таму ўжо 21 хвіліна і 2 галы. Гэта крута, але трэба ўсё ж такі сканцэнтравацца зараз і не губляць галавы. Да, маеш рацыю, лік 2-0, гэта ўжо такая відавочная заяўка на перамогу, але трэба як мага хутчэй замацоўваць гэтую перамогу, каб, ведаеш, Сергей Казека мог са спакойным сэрцам даць магчымасць сёння гульнявую практыку футбалістам, якія знаходзяцца на лаве запасных. Прыгадаем іх пазней, калі будзе на тое нагода. Так, тым больш, што трэба ўсё ж такі, каб было больш гатовых футбалістаў, чым 11, таму трэба выпускаць футбалістаў з лавы пагуляць на паболі. І ў такіх матчах, калі лік вялікі ў наш бок, трэба гэта рабіць. Спадзяемся, сёння такі матчы будзе. Ну да, мець лаву, якая ў тонусе, гэта заўжды суперкласны козыр, бо часта бачылі ў мінулым сезоне, што футбалісты, якія выходзілі на замену, не маглі паўнавартасна ўзмацніць гэтую гульню. Так, трэба, як кажуць, знайсці свайго чачарыка. І што, Елизаренко кантралюе гэты мяч, але на вялікі жаль губляе. Гэтым жа адказваюць яму футбалісты з Дюшара. Коскі з Аўсянікам гуляюць нашыя футбалісты. І што, выносяць дынамаўцы мяч за бакавую, аут на карысць Крумкачоў. Так, па задумцы нядрэнна прыдумаў Аўсянік, але ж
не атрымалася. Капітан. Януш, на Гордейчика. Мусіць і Кухціка задзейнічаюць нашы футбалісты ў гэтай атацы. Пакуль сябры ёсць такая у нас на тое магчымасць, зазірну хуценька ў каментары. Так, пакуль у цэнтры поля паціху катаюць мяч. Ну што ёсць, што Не, няма асабліва чого цікава. Бачу, што шмат хто падтрымлівае нашу каманду. Бачу, што пакрысе больше людзей на трансляцыі. Мусіць, людзі вяртаюцца з працы, бяруць у рукі тэлефоны, іншыя свае гаджеты, каб ўсё ж такі паназіраць у гэты пятнічны вечар за матчам Крумкачоў. А ўсяннік на Зайцева. І што, ці знойдзе той галаву? Находзіць галаву, толькі чыю, здаецца, гэта Данік Дорожка. Так. Ну, ведаеш, прорвало і на галы галавой, што гэта вельмі добра, што зрываюць галавой, бо гэта такая даволі рэдкасць у Крумкача у апошнія матчы. Ведаеш, опусціў ніжэй Даніка Дорожку Сергей Казек, але это не замінае Даніілу, а значыцца першым, здаецца так, першым голам у сезоне. Мабыць, наадварот, ведаеш, гэта спрыяе. Да, зверні ўвагу, у тым матчы апусцілі ніжэй Росціка Серага, ён забіў, гэты матч ніжэй гуляе Данік Дорожка і таксама забівае. Ну вось, як па мне заўжды здавалася, што і серы павінны граць крыху бліжэй да абароны, так скажам, і Даніл Дорожка, бо яны такія нападаючыя, якія могуць дапамагчы і ў абароне. Таму гэта такое рашэнне мне падабаецца. Ну добра, я думаю, Сергей Казяка вельмі рады, што ты узгадніў гэта ягонае рашэнне. І давай адзначым, да, за палову тайма 3 галы ўжо настралялі Крумкачы. Можна ўжо спакайней дыхаць, але скажу шчыра, так трошачку сумую я, бо вельмі мне, канешне, падабаліся матчы мінулага сезона, вельмі яны эмацыйныя, інтрыгоўныя былі, да апошніх хвілін трымалі нас якраз такі ў напрузе. А табе сёлеташніх матчаў не хапіла? Таксама ў напрузе першыя 2 матчы, тым больш. У напрузе дзяржалі толькі так. Ну, ведаеш, гэта напруга скончылася нічым для нашых футбалістаў, на вялікі жаль. А матчы мінулага сезона прынеслі 6 балаў у нашу скарбоначку якраз. Такі ніхто не замыкае гэтую перадачу з нашых футбалістаў. Да, і давай зноў жа прыгадвалі мы матч першага кола, да, перамога 3-1 дома. З гэтага матча мы пачыналі чэмпіянат. І дзякуючы пенальці там на 90 нейкай хвіліне закрылі мы тую гульню. Але варта прыгадаць матч другога кола. Напэўна, памятаеш яго ты, якраз такі з таго матча пачалася. І што, ёсць пенальці, на вялікі жаль? Ці што, ці не? Штрафны ўсё ж такі. Адсюль мне падалося, што мяч быў і футбаліст якраз такі ў межах штрафной, але ж не. Ну зараз паглядзець вар, галоўны суддзя і вырашыць. Ну, здаецца, штрафной. Ну да, сябры, напэўна, калі ўжо пра вар згадаў, пра трансляцыю згадаў, адзначыў, што сёння не Андрэй Кулініч кіруе камерай, да, таму, магчыма, вы сумуеце, трошку вам нечага не хапае ў гэтай трансляцыі. Што, давай глядзець, хто там ля мяча, ці бачыш ты нумары футбалістаў дынамаўскіх, каб разабрацца. Адышоў ад мяча нумар 13, зараз вось якраз не спіны да нас стаіць футбаліст, таму невядома. Ну ладно, будзе гол, будзем разбірацца, але ж не, да таго вельмі далёка, на шмат вышэй. А гэта той жа Яўген Зайцаў якраз такі. Я так і думаў. Прабіваў па браме, малады 17-гадовы футбаліст. Давай згадаем, што ў мінулым сезоне аснову складалі футбалісты 2005 году народжання. Калі зазірнуць у ростер гэтай каманды сённяшняга Дынама, то там футбалісты так пераважна 2007-2006 гадоў. Ой-ой-ой! Ці няма парушэння? Ёсць. Всё ж такі фіксуе яго галоўны арбітр. Мабыць, жоўтую трэба даваць, не? Ну, магчыма, наступным разам. Пашкадаваў. Так, адзін брамнік у гэтым сезоне наш ужо быў траўміраван, таму трэба акуратна Віталію Сігмантовічу. Ленько з Зайцевым трошку недакладна атрымалася, і аут на карысць якраз такі з Дюша
Да, пригадуючи той матч другого кола, супер-трилер тоді атрымаўся. Нагадаем, што там літаральна за першыя 15 хвілін футболісты з Дюшара забілі двойчы, павялі 2-0. Не пайшла тая гульня, памятаеце вы, у Андрэя Кухацкавольца. Папрасіў ён тады замену. І перад самым перапынкам адквіталі мы мяч, дзякуючы голу Сеня Старікава. І ў другім тайме дабілі тое Дынама, здолеўшы здабыць перамогу 3-2. Памятаеце, якая серія распачалася пасля, здаецца, 8 перамог запар, калі не блытаю я. Было у нашей команды, ну 8 не 8, ну да, шмат, і перарвалася тая серія толькі нічыёй з трактарам. Ну, карацей, паклалі тады мы якраз такі вось той шлях да плэй-офф, якое, як вы памятаеце, скончылася фіналам на стадыёне Дынама Юні і, на вялікі жаль, паразай ад салігорскага партызана. Гардзейчык змагаецца 1-1 і выходзіць пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Мяч у Зайцева, ці здолее дакладную перадачу зрабіць Яўген. Ой, ужо Яўген, уже бачыш, блытаю я Зайцев. Да, наш Зайцев все ж таки Ілля. Але ж не, а от на карысць Дюшара і паўгадзіны першага тайма, 30 хвілін ужо мінула. 3-0 на табло, нагадаю, сябры. Сёння табло у нас электроннае не працуе, таму адзінае табло, на якое можаце звяртаць увагу, гэта табло нашай трансляцыі. Ну, раз ты все ж таки вспомнил той матч, я вспомню, что тады, калі не помыляюся, быў на поле і галоўны трэнер нашай каманды Сергей Казека, так? Да, адзначыўся жоўтай карткай, памятаю я той матч. Стрэліў у штангу брамы з Дюшара. Карацей, да, была вымушаная мера тады матч з Тарпеда, матч з Дюшарам праводзіў у стартавым складзе Сергей Казека. Ну і давай прыгадаем выдатны гол Сергея у браму Тарпеда. Пра гэта мусіць пазней, бо ёсць магчымасць нашым футбалістам зрабіць лік 4-0. Аўсянік скідвае на Лынько. Здавалася, пасля гэтага тычка галавой, можа мяч трапіў у руку, але ж не апеляваў на гэта Сергей. Што, Аўсянік, другі заход на гол ад нашых футбалістаў. Лынько скідвае на Баранова. Як же прыгожа было! Класна прабіваў Алексей і, ведаеш, прыгадваецца, рабілі ў соцсетках наша прэс-служба падборку галоў. Так, пакуль Сергей Лынько. Так, Сергей Лынько! Слухай, той гол, які мне прыйдзецца пераглядаць у трансляцыі, бо адгарнуўся я нават ад поля, але адзначым той факт, што на 31-й хвіліне матча крумкачы робяць лік, ну, ведаеш, ужо трошку таким не вельмі прывабным, да, для нейтральных заўзятараў, хто хацеў інтрыгу сёння назіраць. Так, дубль Сергея Лынько, ну, гэта такі прыгожы гол, цікавы, я б сказаў. Ну да, пераглядаю я яго ў трансляцыі, сапраўды такі, ведаеш, не ўпэўнены, што Сергей сам асэнсаваў, што ён зрабіў гэтай сітуацыі, але апынулася гэта голам на нашу карысць. І што? Коскі адчуваю гэты подых у спіну ад Сергея Лынько, які ўжо мае на сваім рахунку 2 мячы, 2 галявыя удары. Ну, я думаю, Коскі толькі рад. Ну, тут я ўжо не магу з табой пагадзіцца, пакідае ўражанне Коскі такога, ведаеш, хітрага японскага самурая, які хоча быць найлепшым у гэтых крумкачах, хоча якраз такі узначальваць спіс бамбардзіраў. Таму не ведаю. Ну ладно, слава, мы яшчэ ведаем гэтага футбаліста, цягам сезону зведаем яго лепш. У любым выпадку быць лепшым у камандзе, якая лепшая, гэта будзе лепей. Такую тавталогію скажу. Ладучка, пас на Аўсянніка, той будзе спрабаваць за кошт дріблінга прайсці футбаліста Дынама. Не атрымліваецца гэта ў нашага крайняга абаронцы. Хаця, ведаеш, ужо па Аўсянніку у мяне, канешне, пытанне, куды яго прылічваць апошнія матчы да абаронцаў, ці ўсё ж такі ўжо ў лінію паўабароны яго трэба залічыць. Ну, ведаеш, такі Грымальда, так? Да, цікава, ці Грымальда служыў у войску 1,5 гады ці не. Ну... Ладно, забіраем гэты мяч, Баранаў на Лынько, і што, без парушэння? Не, ўсё ж такі ёсць парушэнне правілаў. Дмітрий Коржик фіксуе парушэнне з боку футбалістаў у белым, і хуценька не атрымалася разгуляць гэты мяч нашым футбалістам. Зайцев з Баранавым зноў задзейнічаюць нашых цэнтральных абаронцаў. Лынько
запускае наперад Аўсянніка, але той нешта не ўключыўся і незадаволены якраз такі гэтым дзеяннем капітан Януш Ладуцька. Так, што яшчэ цікавага адзначым з табой? Так, Давай прыгадаем матчы туру, якія нас яшчэ чакаюць, бо сёння гэты матч распачынае 6-й тур. Хаця, канешне, чэмпіянат у нас такі кривые куцы, так бы мовіць, да. Гуляем 6-й тур, у нас 4 матчы згуляна, у Дюшара таксама 4. Прыгадай, якія матчы яшчэ ў гэтым туры нас чакаюць, калі ласка. Так, яшчэ згуляе трактар з Ураджайнай, БДУ з Туркспором. І у нядзелю Зайцаў на дарожку вырязаў, але размінуўся гэты удар Данііла. Ён мог бы таксама дублем адзначыцца ў матчы. Дык што, хто яшчэ ў нас і гуляе? ў нядзелю Юні пасля нічыі з Нёманам будзе гуляць з Энергетыкам. Ну так, цікава, наколькі фізічна себе добра будуць адчуваць футбалісты Юні, бо пакуль яны ідуць без паразаў, усе матчы перамагаюць вельмі ўпэўнена з розніцай мінімуму 3 мячы. Ну і вось толькі паразу яны атрымалі ад Нёмана толькі ў дадатковы час, таму малайцы. Ну да, не сорамна ад віцэ-чэмпіёна Беларусі атрымаць такую паразу. Будзем шчырымі, так адбіваліся ў тым матчы футбалісты Юні, але ну хіба чакалі мы нечага іншага. Мая павага, безумоўна, за той матч. І вельмі чакаю я матча Крумкачоў супраць Юні, а яго мы пабачым зусім хутка. У наступныя выходныя крумкачы згуляюць дома супраць Макслайна 2. А праз 2 тыдні, атрымліваецца, чакае нас ужо матч з Юні. Пра гэта пазней, по Елизаренко. На каго ж аддаць перадачу? Яўген, на Лынько, той прапускае на Гарбанка. Неважна, гэта ўсё, я ўжо заблытаўся ў футбалістах, але ж Мікіта Аўсянік забівае. 35-я хвіліна. Да, слухай, калі так пойдзе, то маем мы сёння магчымасць пабачыць самую буйную перамогу крумкачоў, як мінімум у гэтым супрацьстаянні, як максімум наогул у гісторыі. Ці не было? Не залічаны гэты гол, на вялікі жаль. Так. Мы з табой уже пачалі абмяркоўваць, прыгадваць самыя буйныя перамогі, але ўсё ж такі становішча па-з гульнёй мусіць фіксуе галоўны арбітр. Так, штосьці пропусцілі мы з табой. Ну, цікава, што там было. Не так істотна, я думаю, будзе яшчэ у Мікіта Аўсянніка магчымасць сёння адзначыцца голам. Коске клас на дарожку. Данік мае шмат вольнай прасторы, але вырашае аддаць адразу ж перадачу. Магчыма, не самае выдатнае рашэнне ад нашай васьмёркі. І не самая выдатная перадача. І вось абараняем. Губляе мяч. Яўген Зайцаў цягне яго наперад. І што? Зарабляе парушэнне правілаў на сабе. Хаця такое, здаецца, прыцягнутае трошку за вушы атрымалася гэтае парушэнне. Так. Это на маю асабістую думку. Я асоба ангажаваная заўзеем за крумкачы сёння, сябры, нагадаю я вам. Хаця, калі ёсць у нашай трансляцыі заўзятары з Дюшара, пішыце, дзяліцеся. Таксама будзе цікава пабачыць вашае меркаванне. І што? Яшчэ адна штанга ў гэтым матчы, але гэтым разам гуляе яна на нашу карысць. Ну так, трэба крыху сабрацца. Все ж таки лепш няхай будзе сухі матч у Віталя Загмантовіча. Ну, ведаеш, сёння заўзятарам мусіць цікава назіраць за гэтым матчам, бо багата небяспечных момантаў цягам першага тайма. Спадзяюся, і далей гульня будзе працягвацца менавіта ў такім ключы. Так, але ж ўсё ж такі неяк расслаблена адчуваецца, так? Ці, мабыць, гэта толькі таму, што мы 4-0 ўжо вядзем, але, здаецца, расслабленая гульня. Елизаренко на Мікату, Коскі знаходзіць Баранова, злева адзін, Аўсянік перад ім прастора. І што, зноў Мікіта трапляе ў становішча па-за гульнёй? Зараз дакладна не было. Ну ладно, я не бяруся казаць. Все ж таки у нас з табой больш няўдалая пазіцыя для вызначэння становішча па-за гульнёй, чым у бакавога, але можа быць. Ну што, другі момант у Мікіта Аўсяніка, на трэці павінны быць гол. Прычым залічаны. Пачакаем мы. Зайцаў зноў жа на Аўсяніка. І што? А тут ужо без парушэння правіл. Ну, вельмі артыстычна падаў наш футбаліст, але магчыма, і варта было зафіксаваць парушэнне правіл Дмітрію Коржыку. Але ж нашы гульцы чамусьці пакуль не бачаць, мабыць.
Ну что, спадзяемся, что з Мікітай Аўсянікам все будзе Ну, пакуль не добра. падобна да таго, мусіць, трэба яму аказаць медычную дапамогу і сёння няма ў заяўцы доктара Эдуарда Калілца, спадзяюся, доктор Александрович, правильно я вымаўляю ваше прозвішча, і таму мусіць Олег Давідович, дырэктар Крумкачоў, будзе аказваць дапамогу. Гэта ж калектыўнымі высілкамі аказалі дапамогу. Так, цікава. Трошка не паразумеліся, да, спачатку замарозілі, падмарозілі там спіну Мікіта Аўсяніка, а потым Олег Давідович паліў гэта яшчэ наверх вадзічкай, і была здзіўленая доктарка, навошта гэта было зроблена. Ну, але ж, я думаю, Гэта такія ноу-хау беларускія, да, святая вода плюс заморозка, але пакуль не падобна, што вельмі комфортна сябе адчувае Мікіта. Ну, але збіраецца выйсці на поле, як мінімум пакуль што. Ну да, 7 хвілін першого тайму у нас ще засталося. Коске вырывается на рандевой, что на великий жаль не обыграл нашего брамника соперника Коске. Ну, Ладно, адзначым чарговы шанец у наших футболистов. так. Па іх жы ўжо, напэўна, там нормально нагулялі наши футболисты. Так. Поболее, чым Англія за ўсё еўра. Ну, можа быць, да. Аўсянік, адзначым, вяртаецца на поле, ўжо звяртаў я на яго ўвагу, ўсё ж такі ёсць пэўны дыскамфорт, трошки трымаецца за копчык Мікіта, але, можа быць, разбегаецца, і ўсё з ім будзе добра. Пакуль правый фланг задзейнічаюць нашыя футболісты, на Сергея Лынько ляціць гэты мяч, але гуляе на выхадзе Жукаў. І давай адзначым, не ўпэўнена робіць гэта брамнік з Дюшара, выпускаючы мяч з рук, а тут парушаюць правіла нашыя футболісты і... Здаецца, Аўсяніку не вельмі добра. Давай тады зазірнем у пратакол, паглядзім, хто можа выйсці замест Мікіты сёння. Давай агучым наогул всю лаву запасных. Алексей Дашкевич, брамнік, нумар 19, Дзяніс Рудзянок, 13, Алексей Яўзрезаў, 17 нумар, 20 Иван Каленский, 23 Ростислав Серый, 44 Константин Куимов, 77 Вячеслав Попава, 79 Егор Антонович, 83 Тимофей Мельник и 99 Артур Лукашевич. Ну что? Так, кажуць, што патрэбна замена, і замена, здаецца, будзе, так? Але ніхто не рыхтуецца пакуль. Не, рыхтуецца. Это мусіць Вячеслав Попава, я так бачу, по барадзе, по фрызуры ягонай, што гэта менавіта Вячеслав з'явіцца на поле. Ну, цікава, хто будзе. Хто будзе. Ну, ведаеш, нават не паспеў размяцца Слава, таксама шкада, трошечку трэба падагрэць мышцы, я думаю, яму, каб не атрымаць праз гэта пашкоджанне. Ну што, адзначым, што на 42-й хвіліне матча адбылася у нас, на вялікі жаль, вымушаная замена. Адзін слот пад заменкі ўжо скарыстаны, і Вячеслав Попаў на поле з'яўляецца, замяніўшы Мікіту Аўсяніка. Ведаеш, казаў ты, што будзе ў Мікіты трэці шанец, але на вялікі жаль не апынуўся Тыванга, і ўсё ж такі шанец у Мікіты будзе, але, напэўна, у наступны матч зычым яму як мага хутчэй ачуняць і вяртацца да матча з Макслайнам 2, тым больш там все найлепшыя спатрэбяцца, відавочна. Так, ну і вось цікава. Цікава, якая расстаноўка будзе зараз і ці будзе гуляць Слава Попава на месцы Аўсяніка. Паглядзім. Ну, ёсць у нас некалькі хвілін першага тайма, каб паназіраць за тым, якую пазіцыю зойме Попава, пакуль менавіта на пазіцыі Аўсяніка дзейнічае Вячеслав. І так, пакуль што момант у 22-го нумара. Алексей Баранов. Все ж таки зможем выйсці ў атаку. Сергей Лынько. Можа, Сергей зробіць заход на хітрык? Не, атрымае гэты мяч, аддае на дарожку і чарговае становішча па-за гульнёй, ужо трэцяе на маёй памяці, як мінімум, фіксуе бакавы. Зараз ужо можна так расслабіцца нашим футболістам, крыху, мабыць, нават пакуражацца, таму не заўжды будуць, мне здаецца, яны глядзець на аўсайд, не аўсайд, проста бегчы і ўсё. Не, ну пакуражацца я такое, шчыра кажучы, не вельмі люблю.
І слухай, давай, пакуль, напэўна, ёсць у нас на тое магчымасць, яшчэ зноў жа рыхтаваліся да матча, прыгадаем найлепшых бамбардзіраў гэта супрацьстаяння, ажно 2 футбалісты забілі у матчах гэтых каманд па 4 галы, можа, сябры, вы здагадваеце, пра каго ідзе размова. Адзін з іх гэта Александр Яцкевіч, які паспеў нават хет-трик адгрузіць у браму з Дюшара. Памятаеце вы, это было ў сезоне 2022, перамаглі мы тады з лікам 8-0. А другі футбаліст Крумкачоў можа сёння папоўніць свой бамбардзірскі рахунак. Гэта Іван Каленскі, таксама на ягоным рахунку 4 мячы ў матчах гэтых каманд. І Ваня сёння на лаве запасных прысутнічае, можа выйсці і папоўніць гэты свой баланс. І што, памыляюцца нашы футбалісты, мусім абараняцца ў гэтай сітуацыі, але спакойна адбірае мяч Алексей Баранаў, не дарма ён MVP траўня, класна Лёша дзейнічае ў гэтым сезоне, Бэра, будзем яго і так часам называць, як яго называюць партнёры па камандзе. Кухцік на Папаву. Януш Ладуцька крыху вяртаецца ў абарону. Ведаеш, вось ты зараз успомніў пра лепшых бамбардзіраў, пакуль што давай паглядзім забег Коцкі. Крыху запаволілі тэмп атакі. Да, ўжо праз цэнтр развіваецца гэтая атака. Справа быў адзін Елизаренко, і да яго па выніку мяч даходзіць. Гордейчик, да, такая добрая позиційная атака намячаецца. Усе футбалісты нашай каманды, акрамя Віталя Захматовича, на палове суперніка. І ў чарговым ўжо 27 раз прапускае Лынько гэты мяч. Часам вельмі эфектна і эфектыўна атрымліваецца гэта ў Сергея, але гэтым разам апынулася гэта трошку не да месца. Так, мабыць, траўма ў гульца з Дюшара. Спадзяюся, што ўсё будзе добра. І да, зверні ўвагу, нечым незадаволены, хаця, можа быць, і задаволены, просто падказвае сваім падначаленым Сергей Казека. Першы раз, мусіць, выйшаў да броўкі. Ну, няма сёння нагодаў, ведаеш, нервавацца, напэўна, актыўна падказваць, крычаць на адрас сваіх футбалістаў, пакуль усё складаецца спакойна. Так. Все складаецца на нашу карысць. І што, Папава, ці выйдзе пераможцам з гэтай дуэлі Вячеслаў? Пакуль кантралюе мяч, варта аддаць яго назад, робіць ён гэта Баранаў. Можа, Лёша, варта загрузіць у штрафную? Не. Ну, пакуль што варыянт на могуць каго? і На так. Елизаренку, здаецца. Можам і патрымаць мяч, чаму не? Набіць статыстыку дакладных перадач. Лынько, ці паспее стрэліць? Да! І што, Гордейчик раззабіваўся. Не памыляюся я, здаецца, Яўген Гордейчик. Здаецца, Гордейчик. І адразу пасля гэтага гола дае свісток на перапынак галоўны арбітр. Ну што, ведаеш, Гордейчик не забівае 2 сезоны запар, каб забіць 2 матчы запар. Віншуем, з лікам 5-0 сыходзім мы на перапынак. Так, пабачымся, сябры, Пакуль пачуем. адпачываем, п'ем гарбатку ці больш халодныя напоі.
Ёсць гук? Все, да, мы ў эфіры, сябры, вяртаемся на другі тайм матча з Дюшарб, Динамо, Крумкачы. Нагадаю, другая ліга чэмпіянату Беларусі по футболе, мінскі дывізіён, 6-й тур. Пасля першага тайма Крумкачы перамагаюць з лікам 5-0. Мог быць яшчэ і больш буйным гэты лік. Памятаем, былі незалічаныя галы, да, ад нашых футбалістаў. Ну, адзін гол ад Мікіты Аўсянніка. Так, прывітанне, сябры, яшчэ раз, але ж все ж таки маглі прапусціць. Была штанга у нашых брамах, таму трэба працягваць у гэткім самым тэмпе і рабіць лік буйнейшым. Нагадаю, што гэты матч на канале футбольнага клуба Крумкачы для вас каментую я, Алексей Барысевич і Ілля Кураленко. Ну што, шмат заменаў, магчыма, у нас будзе перад другім таймам, як мінімум дзве я бачу. 83-й это мусіць Тимофей Мельник, да, нічого не блытаю я. Так, Тимофей Мельник і вось Алексей Дашкевич. Дашкевич на пачатку предсезонкі быў галоўным брамнікам, але ж потым была траўма. І зараз вось першы афіцыйны матч будзе у Алексея, зычым яму поспехаў. Ну і, канешне ж, Тимофею Мельнику таксама. І давай адразу ж разбірацца, замест каго з'яўляюцца гэтыя футбалісты. Калі з Дашкевічам все больш-менш зразумела, мусіць Віталя Загмантовіча ён замяніў у браме, то замест каго з'явіўся Тимофей Мельник, зараз мы з табой вылічым. Так, ну пабег ён на левы фланг, так, але ж там быў Слава Папава, які толькі выйшаў, таму незразумела. Замест каго не па пазіцыі. Вось, ну зараз зразумею. Вылічым всіх, да. Няма. Данік на полі, Зайцев выдліўшы. Таксама Зайцева на полі, бачым, Гардзейчык 16-й ёсць. А, Баранова, не, Баранов... Ёсць Баранов. Ёсць Баранов. Да, бачыш, без табло складана разабрацца. А, мусіць 96-й Мікіту Кухціка памянялі, я так бачу. Кухціка? Да. Ну, 96-го Кухціка я на полі не бачу. Цікава, гэта як Тимофея выпусціць у тройку, ці ўсё ж такі на 4 абаронцы перайшоў Сергей Казека. Давай трошку фіналізуем, каб сябры ніхто не заблытаўся. Значит, Дашкевич выйшаў замест Загмантовича, а Мельник все ж таки замест Кухціка. Пакуль две замены. Вось, улічваць, што это дзве замены ў перапынку, то яны не ідуць як бы ў залік вось гэтых слотаў, якія выдзелены пад замены. Яшчэ две магчымасці замяніць футбалістаў ёсць у нашага трэнерскага штаба. І што, яшчэ адно становішча па-за гульнёй. Ведаеш, чым канчалі першы тайм, гэтым же самым яго і працягваем. Ну ладно, Ілля, я прапановую, варта, напэўна, нагадаць, у якіх складах сёння выступаюць каманды. Давай я хуценька прабягуся па складзе сённяшніх гаспадароў. Дюшарб, ФСТ, Динамо. Браму абараняе 12-й Кирилл Жукаў, 4-й Ілля Кішчук, 10-й капітан каманды Іван Кіслейка, 13-й Павел Четверов, 15-й Алексей Беспалы, 22-й Денис Каморный, 24-й Арсений Страх, 25-й Олег Лапин, 28-й Владимир Федюкевич, 31-й Максим Левицкий, 99-й Яўген Зайцев, галоўны тренер команды. Не подкажу кто. Мусіць дуэтам сегодня дзейнічаць Юрий Хамко и Виталий Петрусевич. Что по нашему стартовому складе? Наш стартовый склад. Номер 19 Алексей Дашкевич вышел замест Віталя Загмантовича. Номер 3 Мікіта Аўсяннік таксама ўжо на лаве. Замест яго выйшаў 77-й Слава Папава. 5-й номер Януш Ладуцька. 7-й Коскіна Міката. 8-й Даніл Дорожка. 10-й Ілля Зайцев. 16-й Яўген Гардзейчык. 18-й Алексей Баранов. 21-й Яўген Елизаренко. 89-й Сергей Ленько. І замест 96-го номера Мікіти Кухціка вийшов 83-й Тимофей Мельник. Галоўны тренер команды Сергей Казека. Ну, да. Скажу я все ж таки яшчэ асістэнт Владимир Бушман. Да, а тым часам атака нашай каманды. Зайцев аддае направо на Ленько. Праходзіць аднаго Сергея, аддае на Елизаренко, мусіць была гэтая перадача. І што? Баранов ці наважыцца ударыць Коске? Да, забівае Коске свой 4-й мяч у чэмпіянаце, 6-й ў гэты матч. І ўжо на 48-й хвіліне матча робім лік
6-0. Так, знов цікава адвіншавалі гэты гол Коски са Славай Папавы. І дубль Коски. Цяпер чакаем дубля ад Яўгена Гардзейчыка. Ёсць ужо ў Лунько дубль. Да, заходы дублямі такія робяць наші футболісти. Ну, цікаво. Може бути, побачимо сьогодні і хитрик у виконанні когось з футболістів. Так, ужо 6-0 лік, так? Давай, мабуть, пригадаємо. 2 голи забив Лунько, 2 голи забив Коски. От Пакуль. Баранович что, без порушения правила было в этой ситуации? Да, кто у нас еще забивал, нагадай? Яшчэ один гол Дорожка и один Гардзейчык. Так, правильно, коллега? Ну, здаецца, да, 2 дубля и по одним голы забили еще 2 наших футболистов. Елизаренко не поразумелись яны с Сергеем Лунько. И на великий жаль не атрымалася выціснуць максимум з гэтай атаки. Да, досыць гучна робіцца на стадыёне, адзначым падтрымку нашага заўзятарскага сектара. Так, не хапала голов нашим заўзятарам, і вось вы хотели голов, вось вам голы. Что да, ледзь не помыляемся ў простай ситуации, але все ж таки страхуе свайго Тимофей Мельник, Слава Папава нават там быў, да. Ну, ведаеш, першы афіцыйны матч Алексея Дашкевіча, таму трэба яму для упэўненасці сваёй правесці добры матч і сыграць, як показаць кажуць, сябе ў насухо. любым выпадку, да? Так. Бо мне здаецца, што Зігмантович, што Дашкевіч такія два раўназначныя, я б скажу шчыра так, не аддаў бы некаму перавагу, таму трэба даказваць як адному, гэтак і другому. Мне здаецца, это толькі на карысць ідзе абодвум маладым брамнікам. Ну вось не бачылі мы пакуль што ў афіцыйных матчах Алексея, таму невядома, на якім узроўні зараз гэты футбаліст. Таму вось паглядзім. Калі Дынама зробіць што-небудзь у нашых ворот, тады, мабыць, і зразумеем зробім. А пакуль мы нападаем Елизаренко на Коскі, ну гэта фол. Ну гэта заход на жоўтую зараз, і што, дастане картку з сваёй кішэні, дастае галоўны арбітр сённяшняга матчу і выдае на адрес каго? Не побачыў ты нумар? Я не побачыў, ведаеш. Нагадаю, што сённяшні матч гэта 13-й нумар, значыць гэта футбаліст па прозвішчы Четверов. Павел Четверов атрымлівае жоўтую картку, запішу я гэта сабе. Ведаеш, ужо калі такі лік і ўжо не так важна, каму з каманды суперніку жоўтая картка, і ўвогуле не вельмі нават можна глядзець на працу арбітра і спрачацца дзесьці, таму што 6-0 ўжо. Ну давай нагадаем, што сённяшні матч абслугоўвае Дмітрий Коржик, яму дапамагаюць Анастасія Данченко і Максим Хмельніцкі, а рэзервовы арбітр Іван Кавальскі. Але мяча у нас Евген Елизаренко і Ілля Зайцев, але мусіць Елизаренко разыграў з Барановым, той на Зайцева, і што? У любом выпадку вельмі арыгінальны розыгрыш абралі нашы футбалісты, але на вялікі жаль не атрымалася канвертаваць яго ў 7-й гол у браму суперніка. Штосьці так, ужо з такім лікам можна штосьці наігрываць, нейкія наработкі, таму, як я казаў, ужо, мне здаецца, крыху будуць і куражыцца нашы футбалісты, і вось зараз, мне здаецца, яшчэ больш заменаў будзе, каб усе нашы футбалісты атрымалі практыку. Таму, мне здаецца, у гэтым тайме будзе паменш галоў, але яны ўжо ёсць. Да, вось і Дашкевич, мусіць, першы ягоны дотык мяча мы пабачылі, выносіў мяч наперад Алексея. В прынцыпе, неблагой гэтая далёкая перадача атрымалася. І што, ёсць кутнік? Да, сапраўды пабачым кутнік у выкананні футбалістаў з Дюшара. Між тым, згадвалі мы, што ў наступным туры крумкачы згуляюць супраць Макслайна 2, а Дюшар чакае якраз такі гасцявы матч супраць Ураджайнай. Спадзяюся, пакусаюць яны гэтую каманду, якая пакуль з'яўляецца нашым наўпроставым канкурэнтам і мае таксама 6 балаў у табліцы. Ну, спадзяемся, што пасля гэтага матчу ўжо ўсё ж такі у нас 9 пунктаў.
Разыгралі гэты мяч футбалісты ў белых футболках, але Баранов блізкі да таго, каб перахапіць гэты мяч, але ж не. Пакідаюць яго за сабой дынамаўскія футбалісты. Молодец, Слава! Цікава, ведаеш, мне падалося нават у моманце, што сутыкнуліся футбалісты суперніка адно з адным. Ось, не было там ніякага парушэння, але ўсё ж такі фіксуе яго галоўны арбітр. Так рвануў моцна, Слава попала. Але ж убачыў суддзя фол. Ну, няхай. Да, сябры, давайте яшчэ нагадаем, што ў ліпені нас чакае матч не толькі чэмпіяната, ўжо зусім хутка чакае нас кубкавы матч 1/16. Пакуль Лынько выпускае мяч за бакавую, нагадаю, што прыкладна там 12-14 недзе ў гэтым прамежку ў ліпені згуляем і кубкавы матч супраць Магілёўскага Дніпра. Будзе гэта домашний матч, я уже на хвилинку нават задумался, ничего не будет или я? Конечно, так? Домашний. Домашний, не чакает нас выезд у Магілёў. І цікаво будзе паназіраць, бо бачылі, што нашы якраз такі сапернікі па дывізіёне Юні далі добры бой якраз такі віцэ-чэмпіёнам з Нёмана. Можа і нам атрымаецца даць бой камандзе вышэйшай лігі. Так, як думаеш, ёсць шансы? Ну, шмат чаго будзе залежаць ад таго, якім складам выйдзе Днепр, якім настроем выйдзе. Шанец-то, вядома, ёсць, бо, ну, давай будзем шчырым, беларускі чэмпіянат такі досыць роўны. Якраз такі, ну, супернікі нашыя паказваюць, што могуць змагацца каманды з розных дывізіёнаў адно з адным. І вось, таму, я думаю, да, шмат будзе залежаць ад настрою нашай каманды, ад таго склада, якім выйдуць магілеўчане. Шансы ёсць, мы будзем верыць, мы будзем паказваць гэты матч, спадзяюся я, хаця, здаецца, матч 1/16 кубка забірае сабе Яснае ТВ. Можа быць, прыйдзецца вам там глядзець гэты матч, але ў любым выпадку будзем спрабаваць рабіць трансляцыю на матч. Крумкачоў, Лынько. На каго эта перадача? На Папалу, здаецца, вяртае мяч на Лыню. Наш футболисты что, не было, хіба не было гульні рукой? Як моцна корпусом. Ну, суддзя не ўбачыў руку. Ведаеш, чаго відавочна пасля гэтага гульня, што відавочна пасля гэтага гульнявога моманту, гэта тое, што не хапае мяса яшчэ футбалістам з Дюшара, яшчэ не абраслі яны мышцамі, да. Сергей Лынько выглядае проста машынай на фоне гэтых Ой, ну ведаеш, падлеткаў, так бы мовіць. Ведаеш, калі гуляеш супраць Сергея Лынько, мне здаецца, амаль любому футбалісту будзе не хапаць мяса. Бо Я адразу Эрала прыгадваю з Юні, там іх роўная бойка можа быць. І што, чыю галаву знойдзе зараз наш футбаліст? Нічыю, і што, ёсць яшчэ адзін кутнік, да. Так. І звярнуў увагу, хто выконваў, Елізаренка, мусіць, выконваў гэты кутнік, так? Так, і здаецца, ён. Зараз паглядзім. А гэтым разам Даніл Дорожка накіраваўся, але пад ягоную перадачу адкрываецца Сергей Лынько. Разыгралі мяч нашы футбалісты. Ну, ўжо які раз так разыгрываюць кутнік, таму Дюшар разумее, што зараз будзе, і прыкрыў крыху Сергея Лынько. Елізаренка на Мельніка. Божух, дзе апынуўся Коскі? Страхаваў сваіх пры падачы кутніка. Ну так. Так. На жаль, ведаеш, з гэтай атакі перспектыўнай вельмі такое не атрымалася не выціснуць максімум. Так, вось яшчэ ўсё ж такі давай з кубкам крыху скончым. Гулялі мы ў прадсезонцы супраць каманды вышэйшай лігі, супраць Белшыны. Але Гэта каманда першай лігі, нагадаю, ўсё ж такі. Ой, ужо першы, так. Ну вось, видиш, і ім мы прямо прайгралі моцна. Таму спадзяюся, што зараз вось абраслі мясам ці проста скінулі лішняе, да? Так, ці хіміяй абраслі таксама. І супраць каманды вышэйшай лігі мы, ну не тое, што дадзім бой, а выйграем, так? Хацелася. Паназіраем, ужо не так шмат часу засталося, і рыхтуецца у нас зноў жа двайная замена. Бачу, што на полі з'явіцца Ростислав Серы і Егор Антонович. Так. Засталося разобрацца, замест каго з'явяцца гэтыя футбалісты. Сёння не мае ў нас рэзервовы арбітр табло, таму мы з табой, так бы мовіць, за галоўных будзем разбірацца, каго будуць мяняць нашы футбалісты. Я думаю, в прынцыпе, нам это складанасці ніякіх не прычыніць. Ну што, не будзем вангаваць, замест каго выйдуць? Ну, Серы, калі зноў жа на пазіцыю латараля, то можа замяніць таго ж Даніка Дорожка спакойна, да, па пазіцыі. Вось Егор Антонович.
Ну тут уже цікавей, на яку позицію лічуєш. Я думаю, Ягор Антонович замест Коски, а так, Серы замест Данила Дорожки. Ну так, є ж така вірогодність, в принципі, шанси твої, я не веду, які, не будемо зараз вилічувати. Уже зараз ми з тобою бачимо, що Данил Дорожка накеровується до бровки. И Сергей Ленько, Данил Дорожка и Сергей Ленько соступают место Ростиславу Серому и Ягору Антоновичу. Да, подячим наших футболістів за гульню. Ведаш, одразу 3 голи покидають гэтае поле. Нагадаємо, дубль на рахунку Ленько, голом відзначився Данил Дорожка. І зичимо поспіху футболістам, які з'явилися на полі. Ростислав, зверни увагу, не на позицію латераля, покуди, а кудись наперед вийшов, да? Ну так, тоді хто буде латералем? Мабуть, Ягор Антонович, поглянемо. Ось така вірогодність є, покуль менавіта так і виглядає. Але знову ж, давай футболістам згуляти. Давай дамо футболістам згуляти хоча б 5-7 хвилин, і тоді будемо робити більш асенсовані висновы. Коски на полі то заставився. Ой-ой-ой, ну гэта фол, не. Ну, я ж так трошки Притримали. починав притримлюватися, але в опошній момент відпустив і все ж таки Ну, не дав фолу. уже коли притримав, відпустив. На моє міркування, але ладно. Пакінем гэта якраз таки галоўнаму арбітру. Да яго сёння пытанні, в прынцыпе, невялікія, мінімальныя. Баранаў назад на Гардзейчыка. Слухай, і, ну, калі ўжо зноў жа зусім закрываць тэму кубкавых матчаў, нагадаю, што з Дюшар, я не ведаю, па якой прычыне, яны не прымалі ўдзел у Кубку Беларусі наогул. Давай яшчэ ўсё ж таки, калі зачыняць гэтую тэму, я спытаю, ці ведаеш ты Нёман супраць Юні гуляў асноўным складам ці не? Амаль, да, насамрэч. Там я быў сам здзіўлены, што не паўрэзервовым, а насамрэч амаль асноўным складам гуляў Нёман, і тым больш дзіўна было, як годна трымаўся Юні. Ладно, не будзем хваліць саперніка, я спадзяюся, будзе ў нас нагода наадварот пакрытыкаваць іх, парадавацца поспехам нашай каманды, бо ўжо праз 2 тыдні чакае нас гасцявы матч, калі не блытаць, супраць Юні. Это будзе матч перадапошняга тура першага кола. І на полі у нас рыхтуецца з'явіцца Денис Рудзянок, і гэта, мусіць, будзе апошняя замена ў гэтым матчы ад нашага трэнерскага штабу, бо это ўжо будзе 3-й слот заменаў. Так, гэта 3-й слот, а замена па ліку гэта ўжо такая 6-я, так? 2 плюс... Не, 5-я ўсё ж такі яшчэ. А не, 5-я яшчэ, да, 6-я, все, маеш рацыю. Ладно, не так важна гэта, трошку заблыталіся мы, адзначым, што Евген Елизаренко поле пакідае, заступіўшы месца Денису Рудзянку. Ну, ведаеш, калі ёсць 7 замен, то чаму толькі 6 замен рабіць, калі такі матч? Ну, так вырашыў Сергей Кадзека, а 3 слоты у нас ёсць, так? Дакладна? Да, 3 слоты, і калі робіш замену ў перапынку, то гэта не ўлічваецца як слот пад замену. Ось. Таму, ну ладно, слухай, гэта я так кажу па памяці мінулага сезона, а рэгламент гэтага сезона я нават, там нават не рэгламент, там палажэнне аб правядзенні ёсць, яго яшчэ варта пачытаць. Самае смешнае ў тым, што ведаеш, што яно выкладзена ўжо на сайце Мінскай федэрацыі футбола горада Мінска, але яно не падпісанае дагэтуль. Ось, то бок, ведаеш, можа нешта памяняцца. Гэта такі беларускі трагікамізм беларускага футбола. Ну, галоўнае, што зараз мы ўдзельнічаем у турніры, ён ёсць, матчы ёсць. Ведаеш, проста потым не было перад апошнім турам, што зменіцца гэта становішча, перападпішуць яго і скажуць, што каманды на літару К не могуць з'яўляцца на выходзіць у плэй-офф, да? Так, так. Ну, зараз вось нешта абмяркоўваюць яны з 4-м суддзём. Невядома што, але... Магчыма, у заменах разбіраюцца, зразумелі сваю памылку, што ўсё ж такі 6 заменаў выкарысталі замест 7. Ну, ведаеш, мы з табой ўсё ж такі прадуманні аказаліся, калі яны пра гэта зараз размаўляюць. Ну, ведаеш, можа, рэзервовы зараз піша там у Вайберы, у Тэлеграм-канал, там суддзяў рэфері Беларусі, там сябры, падкажыце, можна, не можна замену. Ладно, я не ведаю, як это все ў іх там дзейнічае.
Ось, Ну, ні- головне, каб потім ми зараз зробили 4-й слот замену і нам потім не одобрали Не заимели балли. покарання за гэта, да? Ладно, атакуем мы, давай переключимся троху на футбол. Антонович, один з перших дотиків, і що? Може ударить сам, Єгор б'є, і он, і рикошетом. Мяч прилетає в руки Кирилла Жукова. Так, ну что, давайте погляжу комментарии ваши. Тут все радуются, что мы выиграем. Микиті Овсяніку здоров'я зичуть. Питання, Крумкачі вийдуть у першу лігу. Я сподіваюся, вийдуть. Аби ведав, що перша ліга була, да? Ну так, Все настільки неупевнене. перша ліга, не ведаю, ці вийдуть чи ні. Хотілося б, каб у Лігу чемпіонів. Бо просто глядись, перша ліга, яка ситуація. Коли на наступний сезон вона буде, да. А тут треба быццам би прибирати 3 дублі, які там гуляють. І быццам би з'являються вакантні місця 3, а ще ті команди, які мусять вилетіти. З першої ліги ще стільки питань на наступний сезон буде, тому треба виходити, збирати гроші, сябри, а там поглядимо. Знову сайт. І ось пішов розмінатися Іван Каленський. Як бачимо, Неожиданно дадуть 4-й слот под замену. Ну, сука, нічого не буде. Одна вимушена у першому таймі, 2 заміни у Перепинку були, потім ще 2 заміни, Так, і потім так, Єлизаренко да, на 4-й слот. Ну, Рудзенка. Ну, цікаво, ладно, сподіваюсь, розберуться і обійдеться потім без всіляких там покарань. так, коли був лік 5-0, ось тут писали, ну поглядимо, наколькі далей буде цікава гульня, головне далей тренить напад. Ну, думаю, що гульня даволі цікава, наколькі гэта такі лік ввогуле може бути. Ну да, глядзеў бы я на гэты матч у якасці нейтральнага заўзятара, то відавочна было б нашмат менш цікавым гэты матч мне падаваўся б. Вось бачыш, рыхтуецца замена ўжо і у Ждюшара, это мусіць першая. Ўсё ж такі будзем з табой падглядзім потым у пратакол матча, разбярэмся, хто замест каго на полі з'явіцца. Так, Што? Баранаў з мячом на Зайцева, здалёк б'е Іляк. Ну, такі шчыльны удар. І што, ўсё ж такі дасць у гэтай паўзе магчымасць правесці замену. На полі з'явіцца Максім Шубін, нумар 77. А хто ж поле гэтае пакіне? Это пакуль для мяне пытанне. Ужо гулец сышоў з поля. Здалёк ад нас броку, і так. што за нумар? Не пабачыў ты? 15? Не, я Ладно, будзем падыходзіць да нас, разбярэмся. Так, і вось яшчэ каментар, калі мы з табой абмяркоўвалі брамнікаў нашых. Гол! Серый Ростислав! Сподобалося яму забіваць. Я кажу, забіў мінулым матчы, забівае ў гэтым. На якой жа хвіліне гэта адбылося? Зараз за 67-я хвіліна матча. І гэта Ростислав Серый. Здаецца, з перадачы Вячеслава Попова, калі не памыляюся я. Так, і вось яшчэ адзін наш футбаліст пайшоў размінацца. Мабыць, ввогуле 5 слотаў для замен ёсць. Ну, Паспеў ты пабачыць гол, як класна прыняў гэты мяч, апрацаваў штрафной Ростислав Серый, да? так. Не, Ростислав малайчына, круты гол. Да, ведаеш, ужо ён забіў удвая больш галоў, чым у мінулым сезоне. У мінулым сезоне не ўдвая больш. Ён адзін гол не забіў. Ну да, крацей на 2 галы больш, чым у мінулым сезоне, як мінімум. Я ўсё ж таки матэматык. Ну да. 0 на колькі не множ, все роўна 0. Зайцаў, можа ягоны гол сёння пабачым, прыстрэлачку ад Іллі мы назіралі, можа быць. І заб'е і гэты футбаліст сёння. А пакуль мусім абараняцца і робім гэта ўпэўнена, Тимофей Мельнік быў першы на мячы, але прылёг на газон 10-й нумар.
А замена, калі што, сябры, калі вам цікава, это 15 нумара, калі не памыляюся, гэта Беспалы, да, сапраўды Алексей Беспалы поле пакінуў. Замест яго, нагадаю, Максим Шубін у гульню уступіў. Калі глядзяць на заўзятары з Дюшара, спрабуем мы і з гэтай камандай разбірацца, што ўсё ж такі адбываецца. Прыемна, што нас пабольшала на этой трансляцыі. Пачыналі мы зусім з сумных лічбаў, зараз трошку больш нас назірае за гэтым матчам, сябры. Так. Упэўнены, што на матчах наступнага уікенда, да, будзе нас яшчэ больш, все ж таки гульня з Max Line 2 абяцае быць цікавай. Так. Ну і яшчэ трэба, каб на трыбунах больш народу было. Чым больш, тым лепш. Вось, крыху не дачытаў я каментары. Дык вось, абмяркоўвалі мы брамнікаў, і тут крыху крытыкуюць Віталя Зігмантовіча, пішуць, што ў яго ў кожнай гульні стабільны прывоз быў. Ну, не ведаю, адзін прывоз я памятаю, а так, ну, здаецца, добрая гульня ад Віталя. Ну, часам бываюць такія моманты, але ж хто не памыляецца з футбалістаў. Таму... Ну, той, хто не гуляе, той і не памыляецца. Ну, вось. І пытаюць мяне, калі пабачым мяне на поле. Ну, калі возьмуць каманду ў гэтым годзе і Сергей Казека вырашыць, тады і пабачым. Пакуль што я толькі тут. Зайцев шукае сваёй перадачай Антановича. Мусілі мы рабіць лік 8-0, але яго, як кажуць, блізкім баі не перайграў Кірыла Жукова. Ну, ужо які сезон праблема для футбалістаў Крумкачоў забіць 1-1. Да, больш так спакойна было, калі Александр Яцкевич быў у складзе нашай каманды. Тады таксама былі такія. Таксама, але ўсё ж такі ён лепш разбіраўся ў такіх сітуацыях, чым астатнія нашы футбалісты, і дакладней лепш, чым яны робяць гэта зараз. Ну, Саша Яцкевич не вельмі любіў біць, ён любіў даваць пасы, каб іншыя хлапцы забівалі. Вось, і гэта ён рабіў вельмі высокаякасна. Да, звернем увагу, што ўсё ж такі будзе ў нас яшчэ адна замена. В нашым складзе, так. Да, Ваня Каленскі на поле мусіць выйсці, а ля броўкі яшчэ стаіць футбаліст Дюшара. Это капітан Ілля Кіслейка, калі не памыляюся, я 10-й нумар. Вось, ён у гульню вяртаецца пасля таго, як атрымлівае дазвол ад галоўнага арбітра. І што ж, Каленскі, ну, тут ужо мусіць усё відавочна, Коскі поле мусіць пакінуць. Да, так і ёсць. Дзячым Коскі, ён у нас што, калі рэзюмаваць, паспеў адзначыцца 2 галамі ў гэтым матчы і павялічыць свой бамбардзірскі рахунак да 4 забітых. І на дадзены момант, скажу я табе больш, Коскі адзін з найлепшых бамбардзіраў наогул нашага мінскага дывізіёна, мусіць з Романам Сідаровічам ён зараз дзеліць якраз такі вось гэтую ганаровую пасаду. 4 мячы на рахунку гэтых футбалістаў. Вельмі дрэнны гульцу з Дюшара, 31-му нумару, Максиму Левіцкаму. Зычым здароўя, і каб ён хутчэй вярнуўся. Спадзяемся, што ўсё будзе добра і хутка вернецца ў гульню. Максим, зычым здароўя. А вось зараз замест яго, напэўна, рыхтуецца выйсці 17-й нумар Максим Валенцукевич. Да, такім чынам пауза ў нас у гульні. Што, дае дазвол на выхад свежага футбаліста, галоўны арбітр, а от не на нашу карысць, хаця пазіцыя такая, што можна і папрэсінгаваць футбаліста ў белым. Гэтым і займаюцца нашы. Да, можа выціснуць трошачку больш з гэтага аўта, які быў не на нашу карысць, нагадаю. Ну што ў нас там з лікам? Я наогул трошачку ўжо забыта, ўжо 7-0 у нас пакуль на таблоце. Здаецца 7-0, так. Да, разабраліся мы з табой. Ёсць яшчэ час у нашых футбалістаў, каб забіць больш і зрабіць заявачку на самую буйную перамогу ў гісторыі Крумкачоў. Ці памятаеш ты, якая самая буйная? Ну, назіралі мы ў мінулым сезоне 2 такія матчы супраць мінскага Торпеда і супраць Энергетыка. 2 матчы з лікам 9-0. 9-0, так? 9-0 былі гэтыя перамогі, да.
Асабліва мне, канешне, ў памяці адклаўся матч супраць мінскага Тарпеда. Вельмі сумую я па ім, шкада, што няма іх у гэтым годзе ў нашым мінскім дывізіёне. Сумую я па твары Андрэя Салангіна, калі мы адгружалі яму багата мячоў. Вось, але зычым Тарпеда поспехаў, грошай, каб была магчымасць у наступным сезоне вяртацца ў другую лігу. Неважна, будзем мы там, не будзе нас там. Але самабытная эта каманда. А ўвогуле, ці ведаеш, дзе яны зараз гуляюць? Абсалютна не ўяўляю, можа, ў нейкай аматарскай там лізе футболу, я не ведаю. А трэцяй лігі ўсё ж такі няма. Не, няма па выніку як такой. І што, падбор забірае баранаў, але не падтрымліваецца прашыць ту такую шчыльную абарону саперніка. Папава з мячом, аддае налево Антанович. На вялікі жаль, запальвае становішча па-за гульнёй бакавая арбітарка Анастасія Данченко. Ёй ужо даводзілася абслугоўваць матч Крумкачоў у гэтым сезоне. На вялікі жаль, не самыя весёлыя ўспаміны ў нашай каманды з тым матчам. Гэта параза ад Трактара з лікам 1-2 ў матчы першага тура гэтага чэмпіянату. Наогул, гэты стадыён такі, ведаеш, пакуль у гэтым сезоне 50/50. Адну перамогу мы тут зазналі супраць Туркспора, нагадаю, і адна параза супраць таго ж аўтазаводца Трактара. Але сёння схіляем якраз такі статыстыку на сваю карысць і зазнаем ужо другую перамогу на гэтай арене. Так, таму, ўжо, думаю, ўсё ж такі не адыграюцца гульцы з Дзюшара. Ну, да, хацеў бы я паглядзець зараз на каціроўкі букмекераў, калі такія ёсць. Я думаю, ўжо знялі б гэты матч з лініі. Так, таксама так жа думаю. Ось, ўжо такая спакойная гульня. Мабыць, ужо і не будзе самай буйной перамогі, але... Не, хочацца верыць, што футбалісты, які выйшлі на замену, яны матываваныя паказаць сябе і будуць так актыўна дзейнічаць на поле, прагнучы забіць галы, папоўніць сваю статыстыку, паказаць сябе і заслужыць сваё месца на наступныя матчы. Рудзянок на Гардзейчыка, праз Януша гуляюць нашыя футбалісты, цягне мяч наперад наш капітан. На Зайцева і трошку недакладна на Мельніка аддае наш віцэ-капітан. Праз перадачу спрабуюць выйсці ў атаку нашы футбалісты. Непроста. Высока іх пачалі прэсінгаваць якраз такі футбалісты Дынама. І не можам выйсці са сваёй траціны поля. Ужо праз правы фланг робім мы такі заход. Папава на Рудзінка. Такая серабранкаўская звязка атрымліваецца. А вось Рудзінок, канешне, трошку прытрымаў гэты мяч, трэба было раней з ім развітвацца. Да, а вось Папава, дакладна Папава на Рудзінка. Серый з мячом, можа Серый зробіць дубль? На Каленскага яшчэ адно становішча па-за гульнёй. Это такое пачуццё, што мінулы тыдзень Анастасія якраз такі Данченко трэніравала рух ёй сцяжком наверх. І сёння іх якраз такі адпрацоўвае. Здае гэты іспыт выдатна, бо ўжо 5-7 афсайд мы назіраем у выкананні гэтай арбітрэсы. Ну, а вось нашы гульцы, мабыць, будуць адрабатываць гэты пункт па афсайдам пасля гэтай гульні. Ну да, тотал ужо больш 5-7, мне здаецца, дакладна, Папава. І зноў становішча па-за гульнёй. Няўжо такія неуважлівыя нашыя футбалісты? Ну, ведаеш, мне адсюль не вельмі бачна, ці сапраўды афсайды ёсць. Будзем правяраць арбітрэс. Не будзем мы гэтым займацца, але ведаеш, ужо лік мог бы быць, напэўна, складацца быць двузначным, ужо дакладна, калі б не гэтыя афсайды. Але ладно, спадзяюся, што ўсё па справе было. Ведаеш, можна ўжо толькі з табой стаўкі рабіць. Апошні афсайд гэта быў ці не ў гэтым матчы. Не апошні. Вось зараз Іван Каленскі амаль быў афсайдзе. Ён ужо, ведаеш, не паверыў, што пабяжыць і не будзе афсайду, да? Ну, а ён ужо быў в афсайдзе, калі пабег. І што, удвох нашыя футбалісты змагаюцца супраць Зайцева, і што мы пабачым? Пабачым кутнік, адзін з нешматлікіх кутнікаў ад футбалістаў з Дзюшара ў гэты матч, і мусім, рэдкая з'ява для другого тайма, мусім абараняцца. Так, трэба, упэўнена.
адабараняцца зараз. Сухім матч ужо амаль у капілцы, таму трэба даігрываць. Але неудалая зараз пазіцыя, канешне, свеціць сонца ў вочы нашаму брамніку, таму добра, што мяч да яго і не дайшоў. Падбор за кім застанецца, мусіць за бакавы выходзіць, і здюшараўцы будуць вяртаць яго ў гульню. Ведаць, як мы сёння з табой толькі не называлі эту каманду, і здюшар, і Дынама, і здюшар БФСТ Дынама. Добра, калі ёсць крумкачы проста, так? Так. Крутая назва. Без парушэння правілаў трэба адзмагацца. Ой-ой-ой! Да, вельмі блізка было да таго, каб размачыць лік у гэты матч, і адлягло. Алексей Дашкевіч все ж таки можа застацца сухім у сённяшні матч, калі толькі дождж не пойдзе з нябёсаў. Ну і добра ён скокнуў ўсё ж такі. Пад кантролем была гэтая сітуацыя у Алексея. Да, шкада, што такія вялікія паўзы ў гэтым матчы. Сёння, улічваючы адсутнасць болбоя, губляем мы, і наўрад ці нехта будзе шмат кампенсаваць сёння. Ці трэба кампенсаваць у такім матчы? Але ж правіла ёсць правіла. Трэба дадаваць. Што, Баранаў цягне мяч наперад, але не атрымліваецца зрабіць яму дакладную перадачу. Гэтым жа адзначаюцца і футбалісты з Дюшара. Папава направа, там ужо Рудзянок апынуўся. Што, мінулы раз ператрымаў мяч Рудзянок, гэтым жа сам адзначаецца і зараз. Давай зробім нататку на палях, пакуль не вельмі класна ўвайшоў у гульню Дзяніс. Але бачна, што зараз адпрацоўвае ў гэтай сітуацыі і адваёўвае мяч для нашай каманды. Так, малайчына. Нармальна, ён выправіўся. Такі матч, ведаеш, не хочацца нікога крытыкаваць. Малайцы, хлопцы. Да, давай адзначым той факт, што Сергей Лынько поле пакінуўшы, пайшоў на заўзятарскую трыбуну. Ну, наогул на трыбуны, да, недалёка ад заўзятараў сядзіць аўтар дубля ў гэтым матчы, і заўзятары адказваюць яму ўдзячнасцю. І што? Заход на 8-й гол. Іван Каленскі без афсайду на 80-й, нават ужо на 81-й хвіліне матча Каленскі адзначаецца голам. Па-першае, мы паўтараем самы буйны лік у матчах з Дюшарам. Па-другое, нагадаю табе, Каленскі робіцца адзіным найлепшым бамбардзірам гэтага супрацьстаяння. Для Вані гэта 5-ты мяч у матчах паміж Дюшарам і Крумкачамі. Абыходзіць ён Александра Яцкевіча. Ну, я думаю, не моцна сумуе легенда нашага клуба. Так. Таму, ну, няхай Іван дубль зробіць. Няхай упэўненым лідарам стане. Ну так, Каленскі, ведаеш, футбаліст, які суперкласна паказаў сябе ў сезоне 2022, але не шмат у яго 2022. У сезоне 2021 Ваня яшчэ не было, 2021 мы гулялі ў першай лізе. Дык вось, у сезоне 2022 суперудала паказаў сябе Ваня, быў адным з найлепшых бамбардзіраў каманды, а вось у сезоне 2023, на вялікі жаль, нешта пайшло не так, і толькі 3 галы было на ягоным рахунку. Нашмат менш гуляў Ваня. Чакаем мы вяртання таго Вані Каленскага, якого звыкліся бачыць 2 гады таму. Я думаю, каманда ад гэтага толькі б набыла, бо тады Ваня быў сапраўднай машынай, так бы мовіць, па забіванні галоў. Больш за 1,5 дзесяткі мячоў было на ягоным рахунку. Зайцаў шукае адрасата, не, пакуль сам кантралюе гэты мяч на Баранава. Баранов на левый фланг. І перадача, якая знаходзіць Кіріла Жукова, не знаходзіць галаву, нагу ці іншую частку цела нашага нападніка Івана Каленскага. І што, Жукаў доўга трымае гэты мяч. Ужо можна, ведаеш, так і падскорыць, падбухторыць яго хутчэй вяртаць у гульню. Так, але ж малайчына Євген Гардзейчук. Да, голам адзначыўся і адпрацоўвае ў абароне Яўгены. Прыгадаем, класна ён пачынаў гэты матч. Было некалькі выніковых такіх, ну, выніковых эфектных і эфектыўных дзеянняў на ягоным рахунку. Так, сёння ўсе нашы хлопцы добра гулялі. І Євген Гардзейчук у тым ліку.
Высока уздымаў нагу Баранова, але не фіксуе парушэнне правілаў гэтай сітуацыі. Галоўны Рудзянок, вось ужо ўдалая перадача ад Дзяніса. Антанович спрабуе вярнуць назад на Рудзянка, але не вельмі, ведаеш, хуткасным выглядае Дзяніс Рудзянок і не паспявае ўключыцца так, каб забраць мяч пад свой кантроль. Антанович хутенька спрабуе увесці мяч за аўт, але няма адрасата відавочнага. Расціслаў Серый атрымлівае мяч, але супраць двух не атрымалася ўтрымаць яго. Але падбіраем мы, як кажа там, як ён мяч ще называе, пятністы, плямісты, да. Спрабуе падабраць уже безліч сінонімаў, каб уже не абзываць мяч мячом 50-й раз. Но... Але ведаеш, як не круці, футбол футболам застанецца, да. Што, Антанович не атрымалася зачапіць гэты мяч. Чакаю, я думаю, і я, і ты, гала ад Ягора Антановича. Былі ў яго ўжо магчымасці, быў выхад сам насам, але не рэалізаваў яго Ягор. Так, пакуль ёсць час, давайте нагадаю, што будзем рады вашым донатам. Калі ласка, ёсць ссылка у YouTube, можете знайсці ці стаць спонсорам, все там же. Таму чакаем, сябры, нам трэба развіваць нашы трансляцыі, патрэбны штатывы, батарейкі, мікрафоны, ведаеце, не вечныя, але галоўнае, конечно, што хацелася б это полепшыць якасць картинкі, набыць іншую камеру, але это ўжо вялікіх выдаткаў каштуе. Разыгралі мяч Антанович з Гардзейчыкам і аддалі яго футболістам у белых футболках. Зайцаў на апярэджанне гуляе ў гэтай сітуацыі, не дае развіць сваю атаку футболістам з Дюшара. Ведаеш, в гэтым сезоне было ўжо вельмі шмат углавых кутнікаў, было шмат падач, і вось, здаецца, зараз наша каманда вельмі часта проста разыгрывае. Ці гэта таму, што Мікіта Овсянік сышоў з поля, ці гэта таму, што не атрымліваюцца забросы ў штрафную. Ну, цікава, але ж вельмі шмат разыгрываюць сёння. Ну так, магчыма, гэта нейкія нарыхтоўкі. Ведаеш, 2 тыдні паўзы было, я думаю, на трэніроўках можна было шмат чого напрацаваць. У тым ліку дзеянні ў абароне хацелася б назіраць, больш упэўнены. Што такі непрыемны рикошет у такім тайме, падобны такі удар у Лынько заляцеў у браму, да? Так, і вось цікава, што Динамо стараецца фінціць і гуляць прыгожа, так, нават з такім лікам хлопцы гуляюць. Ну, я ўпэўнены, што праз год, калі абрастуць футболісты, трошку стануць больш дасведчанымі, ўжо не так проста будзе ў матчах з імі, у гэтым я амаль не сумняваюся. Гэта гісторыя была з папярэдняй генерацыі з Дюшара, да. На першы год яны былі хлопчыкамі для біцця, а ў другім сезоне регулярна навязвалі барацьбу футболістам камандаў з верхняй паловы табліцы. Так, ведаеш, і ёсць шмат каманд, якія прайграюць вялікім лікам і ўсё ж такі гуляюць не вельмі прыемна, шмат фаляць і наносяць траўмы гульцам, але ж вось Динамо не такая каманда, таму дзякую хлопцам за гульню. Гэта не ураджайны, гэта не трактор сёння, прабачыць заўзятары. Вырашыў ты ўсё ж такі неймдропінгам заняцца, ну добра. Не, ну па факце, просто назіраючы апошнія 2 сезоны, да, нейкія высновы робіш, у якіх матчах жорстка гуляюць супраць нас. Ось, і менавіта гэтыя 2 каманды найбольш такім адзначаюцца на маёй памяці, канешне. Ну што, Ростик, што не атрымліваецца ўсё ж такі давесці гэтую камбінацыю да гола, і Каленскі да мяча не паспеў. І быў такі абман зроку, я ўжо думаў, што гол, але ж не бачым мы пакуль што 9-0 на табло. Да, у каментарях пад трансляцыяй англамоўныя заўзятары пішуць «We want 10, we want 10». Ну, мы таксама «We want 10». Але часу тут засталося всього на 3 хвіліни асноўнага. Не думаю, што шмат дадасць рэзервовы
Ну, дакладней, дадаць галоўны і пакажа нам рэзервовы, а дакладней рэзервовы сёння не пакажа, бо няма на чым, можа толькі на пальцах, ведаеш. Я думаю, мы здагадаемся колькі. І так, скажем, let's tell hi to our foreign friends. Hi, Chris. Hi, thank you for support. Ты мусіў пачынаць гэта з let me speak from my heart, guys, да? Yes, of course, really. Такімі тэмпамі, да, сябры, калі за грошы дамовімся, можам і ладзіць англамоўныя трансляцыі. Былі у нас англамоўныя трансляцыі, ужо 2 трансляцыі. На адзін матч у нас такое было прывітанне Дзіме, які каменціў на ангельскам, але ж, здаецца, не за грошы ён гэта рабіў, але ж данаце, сябры, данаце. І, мабыць, што-небудзь прыдумаем. Ну, ведаеш, усё роўна у нас з тобой шчырая такая скіраванасць на тое, каб як мага часцей рабіць беларускамоўныя трансляцыі. Я ведаю, што заўзятары вельмі станоўча да гэтага ставяцца. Хочацца, да, каб крумкачы заставаліся самым такім беларускамоўным, беларускаарыентаваным у тым ліку клубам, бо гэта заўжды сімпатызуе. Ну, як мне асабіста, так я думаю, шматлікім заўзятарам. Так, ну, заўжды хочацца чуць беларускую мову, гэта прыгожа. Баранаў на Каленскага, і што б вы думалі? Зноў офсайд, 29-й офсайд па падліках інстата, мне здаецца. Яна не Алёна, яна Анастасія, крычаць заўзятары Алёна, яна у нас Анастасія сёння, на вялікі жаль. Так, ну, што? Гэта ж дайшло да таго, што ўжо арбітрэса не глядзіць на поле, глядзіць на нашых заўзятараў. Ну, трэба ўсё ж такі за полем сачыць, бо такімі тэмпамі сапраўды ў аматарскі чэмпіянат ператворымся. А гэта дакладна б не хацелася. Гардзейчык з мячом. Ой-ой-ой-ой. Прыгажосць выдае Гардзейчык, спадзяюся, трапіла гэта ў трансляцыю. А Каленскі, на жаль, не давёў гэта да лагічнага заканчэння, не атрымалася выціснуць належнае з гэтай камбінацыі нашым футбалістам. І што? Ужо, мусіць, скончыўся асноўны час гэтага матчу, стартаваў дададзены. Таму будзем назіраць, колькі ж хвілін яшчэ будзе працягвацца гэты матч. Нагадаю, сябры, лік 8-0. Такімі тэмпамі крумкачы зробяцца пасля гэтага матча адной з самых выніковых каманд нашага дывізіёна. Зазірнем у табліцу пазней, калі будзе на тое мажлівасць. Я думаю, ты скажаш, такім тэмпам крумкачы зробяцца great again. Great again, ну да. Так, зазірнуў табліцу, я бачу, што з улікам сённяшніх у нас ўжо 14 мячоў. Мы ўсё ж такі яшчэ не самая выніковая. У Юні 17, у Макслайна 15 мячоў, але мабыць, вось пакутнікам мы самыя не вспомню я слова. Ну ладно, ты прыгадвай, а пакуль Баранаў мог рабіць лік 9-0, і ўсё ж такі не. Яшчэ аднаго кутніка мы не пабачым. Ну што, Ілля, давай зафіксуем перамогу нашай каманды звышупэўненую сёння з лікам 8-0. Падымаемся мы ў табліцы на дадзены момант ажно на 4-й радок пасля пачатку сезона неўдалага. Гэта ўжо выглядае як дасягнення. Давай прыгадаем аўтараў галоў. 2 галы сёння забіў Коскі, 2 Лынько. Галы на рахунку Ростислава Серага, Івана Каленскага, Даніла Дорожкі. І атрымліваецца Яўгена Гардзейчыка. Вось, здаецца, нікога не пакрыўдзілі. Так, скажам, дзякую усім хлопцам за гульню. Быў высокаякасны матч. Дзякую вам, сябры. Нагадаем, што праз тыдзень запрашаем усіх на матч супраць Макслайна 2, які адбудзецца на Арцар БДУ. Чакайце анонса, даведайся, у які дзень, у які час. Спадзяюся, гэта будзе зручна. І шмат заўзятараў прыйдзе на гэты матч, каб падтрымаць каманду ў такім важным матчы. Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич, і мой сённяшні напарнік Ілля Кураленко. Да пабачэння, сябры. Да пабачэння, сябры. Дзякуй.